Читання Святого Євангелія поводле Марка. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Слухаймо уважливо. У той час Ісус, узявши 12, почал им говорить, что з ним має отбыться. Вось мы взыходим в Иерусалим, и Сын Человечий будет выдан першосвятарам и книжникам, и осудить Его на смерть, и выдадут Его язычникам, и наглумятся над Ним, и будут бичевать Его, и плевать на Его, и забьют Его. И на третий день воскресне, и подошли до Его Якуб и Ян, сыны Зеведеевы, кажучи наставник, хочем, как ты зробил нам то, что попросим. А он сказал им, что хочете, как я зробил вам. Яны ж сказали ему, дай нам сести, одному справа от тебе, а другому слева от тебе в славе Твоей. Иисус же сказал им, не ведаете, чего просите, ти можете пить чашу, якую я пью, и хрещением, яким я хрещуся, хреститься. И они ж сказали ему, можем. А Иисус сказал им, чашу, якую я пью, будете пить, и хрещением, яким я хрещуся, будете хреститься, але сесть справа от меня, и слева не я даю, а это для тех, кому уготовано. И почувши 10 почали гневаться на Якуба и Яна, а Иисус, покликавши их, каже им, вы ведаете, что ты, кто личится на чоле народов, пануюсь над ими, и вельможи их уладарить ими, але не так нехай буде серед вас. А хто хоче серед вас большим быть, нехай буде вам слугою. И хто хоче серед вас быть першим, нехай буде всім рабом. Бо Сын Человечий неделя того пришел, как ему служили, а как послужить и отдать душу свою, як выкуп за многих. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Слава Иисусу Христу! Слава Тобі. Дорогие браты, дорогие сестры, рады вас вітать у 5-ю неделю Великого Поста. Великий пост – это такі час, коли мы в особливый способ разважаем покуты нашего Господа Иисуса Христа. И сегодняшнее Евангелие нас умящает на дорогу, по якой іде Ісус Христос у Єрусалим. А навошта ж Ён туди іде? Ми добре ведаємо. Уже сьогодні ми добре ведаємо, що Ісус Христос іде у Єрусалим як померти. І що цікаво, Ён уже у 3-й раз своїм вучням нагадує, предказывая свои покуты и свою смерть. Але, хоть робить гэта 3-й раз, вучні яго не чують.
не чують. Чаму? Чаму? Вось повстає якое питання. Бо, верагодна таму, што мы, людзі, нават самыя разумныя з нас, не ў стане чуць пра пакуты. Не ў стане чуць пра пакуты. І тут такая чалавечая справа. Психология включается. Мы не хочем иметь дачынение до пакутаў наших близких, наших сяброў. Таксама і ў гэтыя дні мы чуем про пандемию, чуем про небяспеку. Гэта нас напаўняе нейкім непакоем, прынамсі. Але ёсць частка людзей, якія кажуць: не трэба нагнетаць, не трэба панікаваць, не трэба псаваць настрой, сонейка выйдзе, трэба пазітыўна, на пазітыве праскочым. Гэты перыяд, все будзе добра. І я першы, дарагія сябры, які хачу радавацца вясноваму сонейку. Я першы. Але з другога боку, пра што гаворыць сёння Ісус Христос? Пра свае пакуты. А вучні гэтыя пакуты, будучыя, ігнаруюць. Мы пакліканы да таго, каб не ігнараваць рэчаіснасць пакутаў, якая знаходзіцца вакол нас. Так, гэта цяжка, гэта непрыемна. Але насамрэч усё чалавецтва дзеліцца на две катэгорыі. Тыя, якія пакутуюць разам з Христом, і другая катэгорыя людзей, гэта тыя, якія пакутуюць без Христа. Сябры, я не хочу паніковать, я не хочу пужаць, просто я констатую факт, што пакуты яны будуць, тыя ці іншыя. Але для чаго пакліканы мы? Мы пакліканы цвёрда стаяць на нагах наших і быць гатовымі перажываць іх разам з Христом. Быць гатовымі дапамагаць тым людзям, якія вакол нас знаходзяцца. Быць гатовымі ставіць у цэнтр не свае нейкія патрэбы, намагацца не быць эгоістычнымі ў гэты час, але наадварот бачыць патрэбы іншых людзей, якія знаходзяцца вакол нас. Бо, напэўна, такіх будзе шмат і ў нас. Яны заўсёды ёсць. Проста гэтая пандэмія, яна яшчэ больш завастрыла тыя праблемы, якія вакол нас знаходзяцца. Дарагія сябры, пост, як я вельмі часта люблю падкрэсліваць, гэта вясна нашай душы. Вясна – гэта радасць. Мы, з аднаго боку, пакліканы быць уважлівымі, пільнымі, не адмаўляць рэчаіснасці пакутаў, але з другога боку нам трэба захаваць сапраўды пазітыўны настрой. Мы пакліканы да таго, каб разам з Богам, разам з нашым Ісусам Христом перакрочыць гэты перыяд, калі Господ нас умясціў сапраўды на гэтую досыць цяжкую дарогу да Иерусалима. Аминь.